Рада вітаць вас у нашым добраранку. Ведаеце, чаму я пакуль што адна? Таму што затрымала Таню з Лесікам. Яны мяне чакаюць, каб разам сюды прыйсці. Бо я іх папрасіла. А я спецыяльна сюды прыйшла першая, каб тое сёе падрыхтаваць. Не разумееце, што адбываецца? Нічога, зараз усё зразумееце. Толькі трэба паклікаць сюды Таню з Лесікам. Я ім патэлефаную. Таня? Лесік, ну вы дзе? Вас гледачы зачакаліся. Ды я даўно ўжо тут. Бяжыце хутчэй. Усё, бягуць. Зараз мой план спрацуе. Ай, што гэта? Ой-ой-ой, кастрюля звалилась. Не толькі. Ой, Ой, а што гэта з вамі? Моцна пабіліся? ой, не вельмі, хутчэй напалохаліся. Фух, добра, што не пабіліся. Дык што здарылася? Мы і самі б хацелі гэта ведаць. Проста ў калідоры хтосьці выключыў святло, а на краі паліцы чамусьці апынулася каструля, і яшчэ кніжкі і цацкі. Мы ў поцемках выпадкова гэтую паліцу зачапілі, і на нас з Лесікам усё як паляцела. Ух. Ой, бедненькія. Вам трэба да вашага гузаку холад прыкласці. Але ў мяне нідзе нічога не баліць, здаецца. І ў мяне. Гэта вам толькі здаецца. А на самой справе вы гузакоў панабівалі. А ў мяне якраз ёсць выдатныя сродкі ад гузакоў. Таня, бярэ во гэты лядзяш, а ты, Лесік, кладзіся галавой во, на гэту каструлю. Зараз вам палепшае. Ой, глядзіце, перадача пачалася, а мы не павіталіся. Добрага ранку, сябры. Прывітанне. Прабачце нас за выпадковую няветлівасць. Проста раніца пачалася са здарэння. Ну што, палепшала вам? Дзякуй за дапамогу, Кася. З намі ўсё ў поўным парадку. Вось бачыце, як добра, што ў вас ёсць я, ваша лепшая сяброўка Кася. А ў мяне ёсць выдатныя сродкі ад гузакоў. Кася, а чаму ты гэтыя выдатныя сродкі загадзя падрыхтавала? Сапраўды, чаму? Ну, на ўсялякі выпадак, вось. І чаму ў калідоры святло не гарэла? І як каструля там на самым краі паліцы апынулася і ўсё астатняе? Здаецца, мяне рассакрэцілі. Прыйдзецца прызнацца. Таня, Лесік, гэта ўсё зрабіла я. Але навошта? Хацела, каб мы зваліліся і пабіліся? Не-не-не, ні ў якім разе. Я проста хацела быць карыснай, выратаваць вас, дапамагчы. Ну ты, Кася, даеш. Голова два вухі. А чаму ты вырашыла менавіта сёння нас ратаваць? Каб даказаць вам сваё сяброўства. Таму што сёння наша з вамі свята, дзень моцнага сяброўства. І я хацела вам, маім лепшым сябрам, дапамагчы, а потым павіншаваць. Віншаванне атрымалася, нічога не скажаш. Лесік, не бурчы. Усё скончылася добра. Затое мы надоўга запомнім, што 20 мая адзначаецца дзень моцнага сяброўства, з чым мы ўсіх і віншуем. Кася, толькі больш не рабі нам такія пасткі. Ніколі не буду. Значыць, вы мне даруеце? Мы ж сябры, вядома, даруем. А яшчэ прапануем адзначыць гэтае свята моцнага сяброўства праглядам ранішняга мультфільма. Ура! Глядзім, сябры! А ведаеце, якое яшчэ сёння свята адзначаецца? Акрамя дня моцнага сяброўства, з якім мы вас ужо павіншавалі. Якое? Дзень круцёлкі. Гэта такая яркая цацка на палачцы, якая хутка і прыгожа круціцца ад ветру. Але гэта цацка зусім для маленькіх. Нам з ёй будзе гуляць нецікава. А з дапамогай ветра працуюць не толькі такія простыя цацкі, а і вельмі прыгожыя і складаныя механізмы. Цікава? Яшчэ як. Тады прапаную паглядзець на ветраныя скульптуры. Вось, напрыклад, пляжныя звяры Тэа Янсена. Ой, хто гэта? Яны жывыя? Гэта дыназаўры? Не, Кася, я ж кажу табе, гэта ветраныя скульптуры. Яны рухаюцца дзякуючы ветру. Ну і дзівосы. Звяры ходзяць статкамі па пляжы, зарываюцца ў пясок, калі вецер вельмі моцны і можа іх далёка аднесці. Яны могуць зайсці ў ваду і выйсці з яе, быццам купаюцца.
А з чого зроблені гэты звяры скульптуры? З порожніх трубок і нават пластикових бутелек. А, геніяльна! Яны зусім як жывыя, просто вачэй не адвесці. І ніяк нельга здагадацца, што яны рухаюцца з дапамогай ветру. Ха, сапраўды, ветраныя скульптуры паводзяць сябе нібы разумныя істоты. Чараўніцтва нейкае. І ніякае не чараўніцтва, а моц ветру і навукі. А што вы скажаце пра вось такія канструкцыі? Яны нагадваюць дзіцячыя круцёлкі на палачцы, толькі гіганцкія. А гэта ветраныя скульптуры Энтані Хау. Якая прыгажосць! А можна глядзець і глядзець бясконца. Ну ты здзівіў нас, Лесік! А зараз я прапаную вам адправіцца на ветраную фабрыку вязання. Гэта не казка? Такая фабрыка таксама існуе? Ды вось, глядзіце, гэта фабрыка, а гэта шалік, які дапамагае вязаць вецер. О, нічога сабе! Я б з задавальненнем насіла такі шалік. Хто табе, Касечка, такі прыгожык шалік звязаў? Падабаецца? Ды мне яго вецер звязаў, я яго папрасіла, а ён не адмовіў. Ну ты, Кася, і фантазёрка. А што яшчэ цікавага і дзіўнага ты нам пакажаш, Лесік? Гіганцкую штору ў Італіі, якую закон выдзьмула ветрам. Цікава прыдумана. О, і зроблена таксама вельмі прыгожа. Сапраўды, а пад гэтай вялізнай канструкцыяй размешчаны столікі вулічнага кафэ. І наведвальнікам добра і утульна адпачываць у цяньку. Вось такія ветраныя дзівосы я вам паказаў. Дзякуй, Лесік. А ў адказ мы гатовы паказаць табе і нашым сябрам-гледачам цікавы мультфільм. Паглядзім з задавальненнем. А давайте нагадаем гледачам, якія святы можна адзначыць сёння. Абавязкова павіншуйце тых, з кім вельмі блізкія, з днём моцнага сяброўства. І памятайце, што сапраўдныя сябры – гэта багацце. Я ў гэтым сёння чарговы раз упэўнілася. Яшчэ раз кажыце ўсім, што сёння дзень цацачнай круцёлкі. Ой, і пра ветраныя скульптуры абавязкова трэба нагадаць. О, так, стоп! Кася, што здарылася? Да нічога асаблівага. Я проста вельмі баюся забыцца на штосьці важнае. І што гэта? Вы зараз уключаеце дзеткам мульцік, а я збегаю з нататнікам, і вы мне ўсё-ўсё дапаможце запісаць. Зразумелі? Як скажаш, Кася. Тады ўсім заставацца на сваіх месцах. Мульцік, уключайся. Кася, бяжы! Ну вось, я ўсё запісала, можна і мульцік паглядзець. Але мульцік ужо скончыўся. Не, я так не згодная. Я старалася, записывала, каб сваіх сяброў цікавымі ведамі здзівіць. І мульцік прапусціла. Таня, ты мне сяброўка? Вядома. Тады прыдумай што-небудзь. Папрасі Лесіка яшчэ раз мульцік паказаць. Але гледачам будзе нецікава 2 разы запар адзін і той жа мульцік глядзець. І што будзем рабіць? Спецыяльна для цябе, Кася, у дзень моцнага сяброўства пакажам яшчэ адзін мультфільм. Вось бачыце, якая я цудоўная. Я ж не толькі пра сябе, я і пра вас паклапацілася. Выпрасіла лішні мульцік. Мульцікі лішнімі не бываюць. Глядзім, сябры. А зараз час збірацца на заняткі. Вучэбных дзён засталося зусім мала, так што атрымлівайце толькі добрыя і выдатныя адзнакі. І асалоду ад размоў са школьнымі сябрамі і настаўнікамі. Хутка ж канікулы, і вы, магчыма, доўга не ўбачыцеся. А мы абяцаем і на канікулах праводзіць кожную раніцу разам з вамі. Наша наступная сустрэча адбудзецца заўтра. Як заўсёды, роўна ў 7 гадзін раніцы. На тэлеканале «Беларусь-3». А потым сустракайце нас, як заўсёды, з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым добраранку! І не праспіце. І персанальна ад мяне яшчэ адзін мульцік паглядзіце.